Герой нашай сённяшняй перадачы вельмі круты, супер круты, але цалкам можа быць, вы нават не чулі гэтае прозвішча. Калі не чулі, то мо і не трэба. Трэба, коцікі, трэба. Узгадкі пра нашага героя раскіданыя па ўсім еўраазійскім мацерыку. Вуліцы ў гонар гэтага чалавека названыя ў расійскім Іркуцку, беларускім Наваградку, польскай Варшаве, на востраве Берынга у яго гонар названая гара, а ў Львове адзін са старэйшых універсітэцкіх музеяў Еўропы. Хопіць, давай хутчэй расказвай, хто гэта такі. Не, это яшчэ не ўсё. У гонар нашага героя названы вось гэты вялізарны жук-рагач, гэтая жабка, гэтыя птушачкі, вось гэтыя вось рыбы. Шмат рыбаў. Жук, як цябе завуць? Lucanus maculifimaраtus. Во, рагач Дыбоўскага, Бенедыкта Дыбоўскага. Сённяшні наш герой – заолаг, паўстанец, падарожнік, доктар, даследчык Сібіры і проста выбітны чалавек Бенедыкт Дыбоўскі. Паўстані, жукі, рыбы, горы і Сібір. Нешта мне гэта нагадвае. А малайцы, коцікі, сапраўды. У нас была калісьці перадача пра Яна Чэрскага, таксама паўстанца і даследчыка Сібіры. У гэтых двух чалавек направду крыху падобныя біяграфіі. І гэта ў канцы перадачы прывядзе нас да цікавых высноваў. Дык мо паўторым минулую праграму, толькі прозвішча памяняем. А давайте. Не расказвай уже, калі пачаў. Давай. Ну, давай. Паехалі. Бенедыкт Дыбоўскі нарадзіўся 12 траўня 1833 года ў маёнтку Адамарын. Гэта каля прыгожай вёскі Дубравы ў Маладзечанскім раёне. Такія гарадзішчы. Ну чого вы смяецеся? Там на самой справе вельмі прыгожая вёска з вельмі цікавымі архітэктурнымі помнікамі. А побач вёска-гарадок з проста шыкоўным гарадзішчам. Вельмі раю наведаць. Шляхецкі род Дыбоўскіх быў сярэдняга дастатку і паходзіў з Наваградкі. Дык і там жа гарадзішчы. У Беларусі ўсюды гарадзішча. Вось жа, у сям'і Дыбоўскіх выхаванне было адпаведнае, патрыятычнае, польскацэнтрычнае, але з моцнай апорай на літвінскія традыцыі і паэзію Адама Міцкевіча. Дыбоўскі адвучыўся ў знакамітай Менскай мужчынскай гімназіі, пасля чаго паступіў у Дэрбцкі універсітэт на медыцыну. Ва універсітэце ён моцна зацікавіўся заалогіяй і вельмі хутка пачаў паказваць значныя поспехі ў гэтай навуцы. Хаця тут не абышлося без прыгод, якія суправаджалі Дыбоўскага праз усё ягонае жыццё. У 1857 годзе Дыбоўскі атрымаў залаты медаль універсітэта за бліскуча напісаную навуковую работу. А праз вельмі кароткі час быў выключаны з гэтага універсітэта за тое, што удзельнічаў у дуэлі ў якасці секунданта. Дуэлі тады былі забаронены. Але Дыбоўскі лёгка перавёўся ў Берлінскі універсітэт і ўжо там, у 1860 годзе, абараніў доктарскую дысертацыю па заалогіі. У 62 годзе ён уладкаваўся на працу ў Варшаўскі універсітэт на кафедру заалогіі. Ай, гэта ж ненадоўга. Чаму? Ну, бо паўстанне ў наступным годзе. А, малайцы, коцікі, ўжо ловіце факталогію. Ну і на самой справе, жыццё нібыта уладкавалася. Дыбоўскаму 29 год, ён яшчэ зусім малады, але пры гэтым ужо досыць заўважны навуковец, мае шмат цікавых даследаванняў, а яшчэ ён адзін з першых у Еўропе, хто падтрымаў тэорыю эвалюцыі Чарльза Дарвіна, якая была апублікаваная якраз тады, у 1859 годзе. Дык а што за тэорыя? Ну, быў такі дзядзька Чарльз Дарвін. Ён даказаў, што жывёльныя віды з цягам часу мяняюцца, эвалюцыянуюць. І згодна з гэтай тэорыяй чалавек, хутчэй за ўсё, паходзіць ад малпы. Ніжэйшая раса. Вы ад малпаў, а каты ад катоў. Ну, вы не зусім так зразумелі тэорыю эвалюцыі. Але вернемся да Дыбоўскага. Карацей, 1862 год, добрая пасада, кар'ера, прызнанне, падавалася б, чаго яшчэ можна хацець, жыццё уладкавалася. Мы в Императорской академии наук считаем, что если вы занимаетесь наукой, то не лезьте в теорию Дарвина. Это же мерзость. Но если уж вы занялись теорией Дарвина, то
не лезьте в политику. А если уж вас удосужило влезть в политику, то не идите в восстание. Ну а если уж вы пошли в восстание, то вспомните теорию Дарвина. Там побеждает кто? Кто сильнее? А кто сильнее? Мы. Але ўсе планы на навуковую кар'еру і асабістае жыццё былі разбітыя ў 1863 годзе. Дыбоўскі, хоць і быў пагружаны з галавой у навуку, усё ж грамадскай дзейнасцю цікавіўся і з самага студэнцтва удзельнічаў у розных патрыятычных гуртках. Адпаведна, калі радзіма паклікала, Дыбоўскі адгукнуўся. У 63 годзе ён прыехаў у Вільню і стаў адным з камісараў інсургенцкага віленскага ўраду. Ну, але далей все завершылася так, як мы ведаем. Паўстанне было знішчанае, і ў 1864 годзе Дыбоўскага выкрылі і арыштавалі. Урублеўскі паўстанец, Орда паўстанец, Дыбоўскі таксама паўстанец. Столькі паўстанняў, а які вынік? Дык это ж адно і тое ж паўстанне. Нічога сабе! Вось гэта людзей пашатала. Ну, вы коцікі нешта заблытались. Пасада Дыбоўскага была немалая. Сваіх прыяцеляў ён не здаў, і таму яму прысудзілі смяротнае пакаранне праз павешанне. У сваіх успамінах Дыбоўскі падрабязна апісваў усе пакуты варшаўскай турмы і сваю маральную гатоўнасць пайсці на смерць. Але не здарылася. У вызначаны дзень паўстанца прывезлі не на эшафот, а на варшаўскі вакзал, дзе ён даведаўся, што яго адпраўляюць у ссылку ў Сібір. Высветлілася, што за маладога навукоўца заступіліся ягоныя нямецкія калегі, якія змаглі падключыць самога Бісмарка да гэтай справы, які тады быў нямецкім амбасадарам у России. Господин Бисмарк, зачем вы заступаетесь за этого мятежника? Он же никто, ноль, пустое место. Мечтать, что Дыбовский станет великим ученым, это же как полагать, что вот вы, я не знаю, станете объединителем Германии. Это же смешно! Ха-ха! Падаецца, гэтая падзея моцна матывавала маладога паўстанца. Бо калі іншыя ягоныя калегі ехалі ў Сібір, відавочна, як у ссылку, як у турму, то Дыбоўскі адразу настроіўся, што ён едзе ў навуковую экспедыцыю на недаследаваныя землі. Проста экспедыцыя будзе крыху зацяжная. Бенедыкт умудрыўся ўзяць з сабой нават мікраскоп у гэту доўгую дарогу. Хаця мікраскопы па тых часах былі значна цяжэйшыя, чым цяпер. Але навука вышэй за ўсё. Першыя 2 гады ссылкі Дыбоўскі правёў у раёне Чыты, а пасля яго перавялі ў Іркуцк. Усё гэта вельмі і вельмі далёка, проста страшна глядзець на карту ад гэтых адлегласцяў. І вось калі астатнія ссыльныя катаржане глядзелі на гэтыя гарады менавіта так, як на краі зямлі, небяспечны і пустынны, то Дыбоўскі заўважаў нешта зусім іншае – прыгажосць і багацце навакольнай прыроды. У расійскай навуцы тады панавала меркаванне, што фауна за Уралам вельмі бедная і не дужа адрозніваецца ад еўрапейскай. Это, дарэчы, была звычайная пазіцыя да дарвінаўскай эпохі. Досыць лагічна. Калі увесь жывёльны свет стварыў Бог, то розныя віды жывёлаў з цягам часу не мяняюцца, яны застаюцца такімі ж самымі. І яны не моцна адрозніваюцца ў падобных кліматычных паясах. А таму, хутчэй за ўсё, у Сібіры такая ж самая фауна, як у Еўропе, толькі беднейшая. Дык што там яшчэ даследаваць? Дык вядома, што ў Еўропе еўрапейскія каты, а ў Сібіры сібірскія. От дакладна гэтыя людзі ад малпаў паходзяць. Вось Дыбоўскі таксама быў незгодны са старымі пазіцыямі. І таму разам з яшчэ адным ссыльным паўстанцам Віктарам Гадлеўскім пачаў вывучаць навакольную прыроду. А Іркуцк, навакольная прырода, гэта найперш што? Гэта, канешне, возера Байкал. Яны на свае сродкі, часта сваімі рукамі змайстравалі неабходны рыштунак і адправіліся на святое возера. Ужо першыя даследаванні паказалі, што Байкал вельмі багаты самай рознай рыбай, у тым ліку унікальнымі відамі. Даследчыкі здабывалі ўсё новыя і новыя шкілеты рыб, апісвалі іх і адпраўлялі ў Петербург.
даказваючы цвёрдалобым пецярбургскім навукоўцам, што фаўна Байкала надзвычай багатая і адрозная ад еўрапейскай. У наступным годзе даследчыкі змаглі прыдумаць, як памераць глыбіню Байкала, што раней ні ў кога не выходзіла. Таксама, дарэчы, вельмі важнае навуковае дасягненне. Что там еще? Это от Дыбовского? Я не знаю, это уже, наверное, 30-й за месяц скелет. Где он их достает? Или на 3D-принтере печатает? Непонятно. Но экземпляр интересный, неизвестный науке. Это птеродактиль или кто? Можно назвать в честь Дыбовского. Вот он молодец, этот мятежник все-таки. Я в нем не сомневался. Никогда. Бенедыкт Дыбоўскі падрабязна апісвае ў сваіх успамінах тагачаснае жыццё. Кожная выправа была вялікай прыгодай. Іх брычка перыядычна перакульвалася на гарыстых дарогах. Яны нават гублялі каштоўны экспанат. Глыбіню Байкала яны мералі зімой. Выязджалі далёка на адкрыты лёд, круцілі шмат лунак, а ноччу, каб іх фургоны не знесла ветрам, замацоўвалі якарамі за тыя самыя лункі. Мясцовыя сяляне баяліся так далёка заязджаць у глыб Святога мора. Таму працавалі літвіны збольшага ўдвух. Аднойчы нанялі аднаго мужика, але той аказаўся моцным п'яніцай, і сябры вымушаныя былі пільнаваць яго цягам ночы, каб той не збег з канём да бліжэйшай карчмы. Карацей, усяякага бывала. А яму хоць плацілі? Вот што самае цікавае. Не, яны ўсё гэта рабілі проста дзеля навукі. У нейкі момант даследчыка ўсё ж заўважылі ў расійскім геаграфічным таварыстве. Гэта галоўны навуковы асяродак тагачаснай расійскай імперыі. Але грошай яму не далі, проста выпісалі рэкамендацыйны ліст. І ўжо гэта паспрыяла таму, што Дыбоўскі змог цалкам зарынуцца ў навуковую працу. Калі чытаеш ягоныя ўспаміны, часам проста не разумееш, што вось гэтага ссыльнага, пазбаўленага правоў навукоўца так цягнула ў чарговую экспедыцыю і авантуру. Заслужыў пэўнае прызнанне, сядзі сабе спакойна ў Іркуцку, ездзі часам на Байкал і ўсё. Але не, у 1872 годзе Дыбоўскі вырашыў па рацэ Амур дайсці да Уладзівастока. Геаграфічнае таварыства грошай на гэта не дало, таму даследчык разам з сябрамі проста збілі з дошак, якія знайшлі лодку і на ёй адправіліся ў падарожжа. А вы паглядзіце на карту, колькі ад Іркуцка да Уладзівастока падарожжа доўжылася амаль што 2 гады. Дабраліся да Уладзівастока даследчыкі, апісалі па дарозе шмат тамтэйшых жывёл і вярнуліся назад. І ўсё гэта проста таму, што хацелі. Сибирских котов бачили? Сібірскіх катоў? Бачылі. А описали? Да, добра апісалі. У 1876 годзе рускае геаграфічнае таварыства нарэшце прызнала за Дыбоўскім ягоныя заслугі. І былога паўстанца вызвалілі. Яму дазволілі вярнуцца на радзіму. Як на радзіму? У Польшчу. Дыбоўскі прыехаў у Варшаву і адразу пачаў шукаць, як бы яму вярнуцца назад. Вот видите, господа, не все так плохо в России, как говорят эти узуверы, супостаты, западные пропагандисты. Возвращаются же ведь люди! Возвращаются! Тянет их Россия-матушка березовыми рощами, полем с конем. Но почему Камчатка? Я бы не ехал на Камчатку. Странно. Стокгольмский синдром. Ага, і ў Чэрскага такое было. Называйце як хочаце. Зрэшты, чаго ўжо там? Прырода Сібіры сапраўды можа прыцягваць. Прабыўшы 12 год за Уралам, Дыбоўскі палічыў, што гэтага мала і вырашыў вярнуцца. Яму пашанцавала, знайшлося месца доктара на Камчатцы. І Дыбоўскі паехаў на Камчатку. Ён лекаваў мясцовае насельніцтва, а ў вольны час ездзіў на сабаках па навакольнай тэрыторыі. Збіраў новыя віды жывёлаў, а таксама этнаграфічныя цікавосткі мясцовых народаў.
Але і тут у Дыбоўскага не абышлося без прыгодаў. Справа ў тым, што прыезджыя расійскія чыноўнікі, купцы і паляўнічыя ставіліся да мясцовага насельніцтва ледзьве ніяк да сваіх прыгонных сялянаў і эксплуатавалі іх актыўна, а таксама знішчалі мясцовую фауну. І Дыбоўскі спрабаваў гэтаму супрацьстаяць. А люты называлі яго белым добрым богам. Але па выніку канфлікт з расійскімі чыноўнікамі толькі разрастаўся. Таму, калі ў 1881 годзе Дыбоўскаму прыйшла прапанова са Львоўскага універсітэта прыехаць да іх працаваць, даследчык пагадзіўся. Ах, эти коварные, ехидные австрийский генштаб работают на опережение. Как они смогли Дыбовского найти на Камчатке? Мы его никак не могли там выловить. Эх, прискорбные вести. Они же в этом Львове из Дыбовского могут слепить, вы знаете, этакого украинца, что ли? Или, не дай бог, вообще белоруса? З Камчаткі з сабой Дыбоўскі вывез 166 цэнтнераў розных прадметаў сваёй калекцыі. З гектара? Дык добра намалаціў. Ну, тут я вымушаны з вами пагадзіцца. Лічба сапраўды сур'ёзная. Больш за 10 тонн розных шкілетаў, камянёў і этнаграфічных прадметаў. Гэта немало. Пасля пераезду гэтая калекцыя стала асноўнай часткай калекцыі універсітэцкага Львоўскага музея. А сам Дыбоўскі стаў шматгадовым супрацоўнікам гэтага універсітэта. Больш за 20 год ён аддаў Львоўскаму ВНУ. Што праўда, і тут не абышлося без прыгодаў. Дыбоўскі быў актыўным прыхільнікам тэорыі эвалюцыі Дарвіна, пра што мы ўжо казалі. А ў тыя часы гэта было яшчэ, скажам так, супраць агульнапрынятай павесткі, якую фармавала царква. Таму ў 1906 годзе пажылога і суперзаслужанага навукоўца прымусілі сысці з пасады. Рэшту жыцця Бенедыкт правёў збольшага ў Львове. Як рэшту? Дажыў ён ажно да 1930 года і паспеў яшчэ шмат чаго зрабіць для навукі ў міжваенны перыяд. Пахаванне знакамітага навукоўца сабрала процьму народу. І ляжыць зараз Бенедыкт Дыбоўскі на знакамітых лычакаўскіх могілках у Львове у спецыяльнай прасторы паўстанцаў 1863 года. Ну вось, яшчэ адна гісторыя пра беларуса, які з'ехаў і болей ніколі не вярнуўся ў Беларусь. Не зусім так. Па-першае, Дыбоўскі ўсё ж не называў сябе беларусам. Ён быў нашчадкам літвінаў палітычнай эліты ВКЛ. Але менавіта таму ніколі пра сваю Літву ён не забываўся. Ён часта бываў у Беларусі летам. Ягоны брат, дарэчы, таксама вядомы даследчык Уладзіслаў Дыбоўскі, жыў на Наваградчыне, і Бенедыкт спыняўся ў яго. Яны разам збіралі народны фальклор, цікавіліся фаунай Беларусі. Бенедыкт часта прыводзіў беларускія прыклады ў сваіх навуковых даследаваннях. Наваградчына, Літва Міцкевіча былі для Дыбоўскага ягонай радзімай, якую ён ніколі не забываў. Не забываў, дарэчы, і пра беларусаў. У час нацыянальных трансфармацый ён нават прапаноўваў для беларусаў новую назву Белаляхія. Ідэя так сабе, але само памкненне вельмі пахвальнае. Біяграфія Дыбоўскага, таксама як і Чэрскага, паказваюць нам, колькі добрага можа зрабіць чалавек нават у неспрыяльных умовах, калі шчыра гарыць сваёй ідэяй і хоча прыносіць карысць. І што несці ў свет навуку і асвету трэба нават тады, калі ты прайграўшы бітву паўстанец.